Пакуль у Беларусі больш за 40 журналістаў сядзяць у турмах, Лукашенко сабраў у нядзелю практычна столькі замежных журналістаў і сваіх прапагандыстаў, каб больш за 4 гадзіны адказваць на іх пытанні. Абяцаў, што будзе адказваць шчыра і амаль не будзе хлусіць. Искренность всегда подкупает. Это конек моей политики. Я всегда стараюсь говорить искренне, мало вру. Гэта былі чаканні. А якая была рэальнасць? Мы налічылі прынамсі 20 фэйкаў або маніпуляцый, якія лёгка абвяргаюцца. Нярэдка словы Лукашэнкі абвяргаў сам Лукашенко. Першым алею ў агонь і даў імпульс Лукашэнку даў журналіст BBC Стыў Розенберг. Той самы, які сваімі пытаннямі некалькі гадоў таму прымусіў Лукашэнку крычаць и нервоваться. Вы почему пришли в мой дом? Александр Григорьевич, ну при чем здесь Вторая мировая? Как при чем? Как при чем? Вы молиться на нас должны до сих пор. Вот при чем. Брытанскі журналіст выказаў сумнеў, што выбары ў Беларусі свабодныя, паколькі самыя зацятыя крытыкі Лукашэнкі або сядзяць у турме, або были вымушаны з'ехаць з краіны. Кто-то выбрал тюрьму, кто-то выбрал изгнание, как ты говоришь. Мы же никого не выгоняли из страны. 10 жніўня 2020 года у кабінеце тагачаснай старшыні ЦВК супрацоўнікі спецслужбаў 3 гадзіны апрацоўвалі Святлану Ціханаўскую. Вось як пра выбар, перад якімі паставілі, згадвала сама экс-кандыдатка ў прэзідэнты. Либо ты уезжаешь к детям, либо мы не гарантируем, что ты сейчас доедешь до дома. Калі цябе палохаюць, што ты не даедзеш дадому, то што гэта як не прымус пакінуць краіну? Падобная гісторыя адбылася з былой прадстаўніцай каардынацыйнай рады, былой даверанай асобай Ціханаўскай Вольгай Кавальковай. Калі яна знаходзілася за кратамі, па яе прыйшлі сілавікі, пасадзілі ў сваю машыну, надзелі капюшон, далі маску, паклалі на задняе сядзенне і вывезлі на памежны пераход з Польшчай. Вось як пра гэта згадвала сама Кавалькова на прэс-канферэнцыю ў Варшаве. Сёння мяне вывезлі з Беларусі, як пераехалі, вывезлі Святлану Ціханаўскую. І гэта становіцца дурной звычкай уладаў вывозіць або не пускаць у Беларусь грамадзян нашай краіны. Назад у Беларусі ў жніўні 2020 года беларускія памежнікі не прапусцілі тагачаснага арцыбіскупа Тадэвуша Кандрусевіча, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, калі ён вяртаўся з Польшчы. Кандрусевіч – грамадзянін Беларусі. Не пускаць яго дадому – гэта нонсенс, але ў Беларусі можа быць рэальнасцю. Пазней дзяржаўныя органы заявілі, што МУЗ прызнала пашпарт Кандрусевіча несапраўдным. Вярнуцца на радзіму яму пасля ўсё ж дазволілі, пасля просьбы папы рымскага да Лукашэнкі. Лукашенко заявіў, што каталіцкі мітрапаліт для яго больш не уяўляе небяспекі. В чем он сейчас для нас опасен? Никакой опасности не представляет. Это была моя позиция. Ну і бадай самы вядомы выпадак выгнання з краіны адбыўся ў верасні 2020 года. Сілавікі хацелі сілаю вывезці з Беларусі Марыю Калеснікаву. Адна з лідарак пратэсту не дазволіла гэта зрабіць, яна парвала на мяжы свой пашпарт. Пасля гэтага яна трапіла за краты. На канферэнцыі ў нядзелю Лукашенко запэўніваў замежных журналістаў, што нават тых, каго ён пасадзіў у турмы, ніхто не пазбаўляе свабоды слова. Ну а тот, кто нарушил закон, тот будет сидеть. И даже там мы ему рот не закрываем. У турмах Беларусі ў поўнай ізаляцыі трымаюць шэраг палітзняволеных. У рэжыме інкамунікада сярод іншых ужо амаль 2 гады знаходзяцца Мікола Статкевіч, Максім Знак, Сергей Ціханаўскі. Больш за 600 дзён ніякага кантакту не было з журналістам Радыё Свабода Ігорам Лосікам і былым кандыдатам у прэзідэнты Віктарам Бабарыкам. Незадоўга да выбараў іх упершыню за некалькі год сваякі змаглі ўбачыць, але толькі з экранаў тэлевізараў. Я вас всех очень люблю. Всего самого наилучшего. Нават расейскія палітвязні не маюць праблемы з камунікацыяй. Вызвалены ў рамках абмену паміж захадамі Расіі апазіцыянер Ілля Яшын хваліўся, што за 2 гады атрымаў у турме больш за 30 000 лістоў. Для беларускіх палітвязняў гэта фантастыка. Калі лісты ім і даходзяць, то пераважна ад сям'і. Суров закон, но он закон. Это не я придумал. А вось гэта чарговы фейк. Бо закон павінен быць жорсткі толькі тады, калі гэта трэба Лукашэнку. А калі гэта яму нявыгадна, то ён аддае такі загад сваім пракурорам. Иногда не до законов. Вось так Лукашенко абвяргае самога сябе. Далей яшчэ горш. В Беларуси
Мы ни одну партию никогда не гнобили. У 23-м годзе Міністэрства юстыцыі дамаглося ліквідацыі 12 палітычных партый. На сёння ў краіне не засталося аніводнай апазіцыйнай партыі. У турме сёння лідар беларускай партыі «Зялёныя». Былы кіраўнік партыі БНФ Рыгор Кастусёў некалькі год правёў за кратамі. 2,5 гады адседзеў і былы кіраўнік аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Лукашенко на канферэнцыі асобна запэўніваў, што ўлада ніколі не цкавала, напрыклад, партыю Пазняка. Але выконваючы абавязкі лідара гэтай партыі ў Беларусі Юрый Беленькі расказваў нам зусім іншае. 5 разоў я быў на Акрэсціна, штрафы я уже не помню, колькі это мешкі. Я быў збіты ў 2000 годзе, черепно-мозговая травма сярэдняй ступені была. Меня трусили карбофосом на Акрэсціна, это, значит, распачалі справу, каб забраць у мяне дзіця, это афіцыйны дакумент, это можна знайсці гэта, вот, наконт не было рэпрэсій. Кансерватыўна-хрысціянскую партыю БНФ Зенона Пазняка таксама ліквідавалі ў 23-м годзе. Рухаемся далей. Перад намі яшчэ нямала няпраўды і маніпуляцый. Чарговыя пра назіральнікаў АБС, якіх не было на выборах у Беларуси. Вот вы хотите, вы не хотите, чтобы к нам приехали какая-то матерная опять слово, это назову бдич, АБСЕ. Мы их пригласили. Приезжайте. Вы нас поздно пригласили. А где написано, что мы вас должны были пригласить вчера, а не завтра и не сегодня? БДИПЧ – гэта скарот ад назвы Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека. У БСЭ патлумачылі. Беларусь абвясціла дату прэзідэнцкіх выбараў некалькі месяцаў таму, і ўлады добра разумеюць, што БДИПЧ мае патрэбу ў своечасовым запрашэнні для назірання за ўсімі ключавымі аспектамі выбараў, уключаючы падрыхтоўку да дня выбараў. Так сказала «Свабодзе» Катя Андруш, прэсавая сакратарка Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека. Бо выбары – гэта не толькі дзень галасавання, але і некалькі месяцаў падрыхтоўкі, збор подпісаў, агітацыя. Пра агітацыю таксама было падчас канферэнцыі. Нібыта нейкіх замежных журналістаў настолькі ўразіла адкрытасць беларускіх выбараў, што начальства ім раіла не казаць усёй праўды. Одного агентства журналисты вот побывали у нас и хотят там что-то написать. Им говорят, вот это нельзя, потому что в нашей стране зададут вопрос, почему у них есть наблюдатели, а у нас нет. И еще какой-то вопрос. Это тоже говорит альтернативные кандидаты. Не надо никого перечислять. Это дословно скрыть невозможно. Но вы назовите действующего главу государства и еще там четверо. Но не акцентируйте на этом внимание. Дык акурат у Беларусі на гэтых выбарах і не было незалежных ад улады назіральнікаў. Пасля таго, як улады ліквідавалі 1500 недзяржаўных арганізацый. А менавіта яны вылучалі раней назіральнікаў. А пра тое, каб не называць імёны альтэрнатыўных кандыдатаў, то ці не пра Белту і афіцыйныя беларускія каналы казаў Лукашенко. Мы ж рабілі цэлы выпуск пра тое, як прапагандысты пазбягалі згадкі пра любых кандыдатаў, нават сваіх, апрача Лукашэнкі. 11 снежня у нашым канале я расказваў. Практычна усе відэа пра збор подпісаў правладныя каналы здымалі на фоне пікетаў за Лукашенко. Ведь выбор – это ответственность, которую человек принимает перед всем обществом. Рэшту фейкаў давайте абвергнем у экспрэс-рэжыме, бо інакш нам спатрэбіцца такія ж 4-гадзінныя канферэнцыя Лукашэнкі. Алена, ну какая Литва, боже мой, ну нет Литвы. Ну нет, они ее уничтожили, прекрасную страну. У 23-м годзе Літва абагнала Беларусь па валавым унутраным прадукце. У Літве гэты паказнік склаў 79 мільярдаў даляраў. У Беларусі няцэлыя 72 мільярды. Пры гэтым у Літве жыве няцэлыя 3 мільёны жыхароў, а ў Беларусі каля 9 мільёнаў. Дасталося падчас канферэнцыі нават габрэям, якія нібыта не крытыкавалі Ілона Маска за жест, які вельмі нагадвае нацысцкі салют. Заметьте, как евреи это проглотили. Стив, записывай, почему евреи это спокойно проглотили. Под этим зикованием Холокост осуществлен был. Ни один еврей Маска не осудил и Трампу не сказал, что вы делаете там. Просты пошук праз Google выдае дзясяткі навінаў пра асуджэнне габрэйскімі арганізацыямі Ілона Маска.
пра тое, што цэлыя ізраільскія групы пакідаюць соцсетку X пасля паводзінаў Маска. Піша пра гэта выданне The Time of Israel. Маска раскрытыкаваў таксама 95-гадовы Дэвід Маскавіч, які перажыў Галакост. І падобных навінаў вельмі шмат. Лукашенко, выступаючы перад журналістамі, казаў, што яго агітацыя перад выбарамі была сціпленькай и вельми спокойной. Но почему нет вот этого шоу и возни? Я рад. Знаете, нам шоу не надо. Это не наше. Выборы, они должны... Это же серьезная вещь. Гэта не так. Па ўсёй краіне адбываліся так званыя маратоны адзінства. Гэта былі агітацыйныя канцэрты за Лукашэнку за грошы ўсіх беларусаў, бо фінансаваліся яны з бюджэту, а ладзіла іх нявестка Лукашэнкі. Мы пра гэта таксама рабілі цэлы выпуск. Атмасфера там была як на амерыканскім фінале Супербоул. Гучаў і стары тэзіс-фейк, што Захад нібыта нічога не купляе ў Беларусі і душыць краіну санкцыямі. Вы нас начали душить. Почему я тебя, Марик, должен защищать, если ты все время на меня смотришь через прицел? Ну почему? И я полякам об этом сказал, Евросоюзу об этом сказал. А вы все санкции, санкции. Ну и хорошо. Хорошо. Наши товары вы не пропускаете. Не покупаете. Захад не ўводзіў ніякага гандлёвага эмбарга супраць Беларусі. Гэта ўрад Беларусі ў 21 годзе забараніў увоз прадукцыі з недружалюбных краінаў: мяса, каўбасаў, мукі, гародніны, садавіны, арэхаў, малочных вырабаў і процьмы іншага ад заходніх вытворцаў. У лютым 23 года Міністэрства сельскай гаспадаркі Беларусі хвалілася, што пастаўкі прадуктаў харчавання ў Еўразвяз выраслі ў 1,5 раза. Еўразвяз адмовіўся ад паставак з Беларусі асобных нафтапрадуктаў і калійных угнаенняў, шын, лесаматэрыялаў, чорных металаў, цэментнай прадукцыі. У Беларусі Еўразвяз адмовіўся пастаўляць розныя абсталяванне і тавары, якія садзейнічаюць удасканаленню ваенна-тэхнічнага абароннага сектараў і сектара бяспекі. Гэта звязана з вайной ва Ўкраіне. Идем далей. К вам идут те, кого вы позвали. Ну так берите, разбирайтесь. Так Лукашенко заявіў польскаму журналісту на пытанне пра мігрантаў, якія хочуць незаконна трапіць у Польшчу з тэрыторыі Беларусі. Польшча ніколі nikogo nie zapraszała szturmować jej мяжу. Granica musi być szczelna po to, żeby Unia Europejska mogła się bronić i mogła sama decydować o swoim przyszłym losie. Так у снежні 21 года казаў тагачасны польскі прэм'ер Матеуш Маравецкі разам з Олафам Шольцем, прэм'ерам Нямецчыны. Але гэта, як выявілася, была не самая фантастычная заява Лукашенкі. Вы готовы зайти в Украину, в Западную Украину? Попробуйте только. Только попробуйте. Будете иметь тогда дело и с Беларусью, и с Россией. Не надо лезть в Украину. Западная Украина – это Украина, она уже никогда не будет Польшей. Лукашенко усур'ёз кажа про тое, што палякі збіраюцца захапіць, анексаваць заходнюю Украіну і далучыць яе да Польшчы. У Польшчы ніводзін чыноўнік, ніводзін палітык, сябра ўраду не заклікаў да такіх дзеянняў, і тым больш гэта і блізка не абмяркоўваецца ані ў польскіх СМІ, ані дзе ўвогуле. Як можна такое увогуле абвяргаць? И вы уже достукались до того, что вами уже недавно управлял индус. А гэта Лукашенко спрабуе троліць брытанскага журналіста абсалютна расійскай рэплікай. Індус, пра якога кажа Лукашенко, гэта былы брытанскі прэм'ер індыйскага паходжання Рышы Сунак. Ён нарадзіўся і вырас у Брытаніі, у сям'і эмігрантаў з Індыі. Ён грамадзянін Вялікай Брытаніі ад нараджэння. У брытанскім заканадаўстве няма забароны займаць дзяржаўныя пасады па прыкмеце нацыянальнага паходжання. Далей Лукашенко спрабаваў даказваць заходняму журналісту, што ў Беларусі няма абмежаванняў свабоды слова. Он говорил, запретили мы критиковать власть? Факты. Да? Факты. Называй факты, Айван.
Рэсурсы, дзе гучыць хоць нейкая крытыка ўлады ў Беларусі, уносяцца ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Цяпер там амаль 1400 сторонак. У гэтым спісе не толькі старонкі ў інтэрнэце, але нават музычныя кампазіцыі, слоганы, тэлеграм-каналы, малюнкі і іншыя матэрыялы. За распаўсюд такой інфармацыі ў Беларусі караюць штрафамі і арыштам. Калі Лукашэнкі спыталіся, чаму ў Беларусі звальняюць з працы за погляды, то ізноў не пагадзіўся. Этого в Беларуси уже нет, но было. Когда где-то оступился человек, уволить его. Не надо его увольнять. Надо дать человеку шанс. А цяпер факты. 6 чалавек былі звольненыя толькі ў лістападзе мінулага года з аднаго рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі. З прычынай звальнення з рэпертуара тэатра знікла 7 спектакляў. У сакавіку звольнілі, напрыклад, дырэктара музычнага тэатра, бо падчас аднаго са спектакляў гучала песня Цоя «Пераменаў». У Рагачове, напрыклад, пару месяцаў таму за падабайкі звольнілі з працы і судзяць дырэктара школы, мясцовага краязнаўцу. Экс-рэдактарку газеты мазырскага НПЗ, якую затрымвалі за экстрэмізм, таксама звольнілі. Звальненне за палітыку не спыняецца ў Беларусі ані на месяц. Зрэшты, ўжо праз гадзіну Лукашенка забыўся, што ў Беларусі паводле яго свабода і дэмакратыя. І ён прызнаўся, што аддаў загад пераследаваць тых беларусаў, чые сваякі выходзяць на мітынгі за мяжой. Разведчикам говорю, ребята, не надо воевать, сфотографируйте все. И заявите, что мы их установим. И вот они от страха там будут митинговать против своей страны, а у нас полностью их досье. Их все фотографии. Вот вам искусственный интеллект. И мы им намекнули, что их родственники, родители, родные, близкие живут здесь. Вы просто подставите своих людей. А ці існуе нейкі закон, які забараняе беларусам мітынгаваць за мяжой? Або ёсць, можа, нейкі закон, які дазваляе міліцыі і спецслужбам у Беларусі пераследаваць у краіне людзей за тое, што іх сваякі выйшлі на легальную акцыю не ў Беларусі, а за мяжой. Дарэчы, Лукашенка падчас канферэнцыі сцвярджаў, што на акцыю ў Варшаве выйшла 20 чалавек. Яго абвергнуў ягоны ж следчы камітэт, які ў Варшаве налічыў у 10 разоў больш удзельнікаў, больш за 200. Атрымалася, як заўсёды, ніхто не пратэставаў, але судзіць будуць сотни людей. Идентифицированы 365 персонажей. Их деятельность задокументирована. И принято решение о привлечении фигурантов к уголовной ответственности. И такая атмосфера правды была на конференции больше за 4 годины. Я всегда стараюсь говорить искренне, мало вру, почти не вру. Лучше, я считаю, промолчать, чем врать. Але Лукашенко не молчал.